Прывітанне, паважаныя сябры! На сувязі дзяржаўная установа адукацыі сярэдняя школа нумар 118 горада Мінска імя Канстанціна Канстанціновича Ракасоўскага і наш малады музей родныя вытокі. У стварэнні музея актыўна ўдзельнічаў дырэктар школы Мікалай Валер'янович, адміністрацыя, настаўнікі, вучні і іх бацькі. Гэта стала справай, якая сапраўды аб'яднала пакаленні. Урачыстае адкрыццё адбылося 16 красавіка 2025 года. Але вы не глядзіце, што музей такі малады, цікавага ў ім шмат. Выставу музея складаюць некалькі тэматычных экспазіцый. Просім у хату, куток гаспадара, куток гаспадыні, вячоркі. Кожны экспанат мае сваю унікальную падчас захапляючую гісторыю. Напрыклад, сямейную драўляную калыску, якую ўжо больш за 100 гадоў, падаравала музею завуч пачатковых класаў нашай школы. Алена Анатольевна расказвала, што ў іх сям'і нават існавала традыцыя. Усе дзеці павінны былі паспаць у гэтым ложачку, каб быць здаровымі. Яшчэ ў нашым музеі можна ўбачыць пакрывала, якія ткала маці нашага дырэктара, калі выходзіла замуж. Ёсць тут жарнавы камень і кросны, мутоўка і калекцыя гліняных збаноў і ўсё сапраўднае, чым карысталіся беларусы ў сваіх хатах амаль стагоддзя назад. Зараз у музеі актыўнае жыццё. Праводзяцца экскурсіі, творчыя сустрэчы, музейныя урокі. Удзел у конкурсах і акцыях таксама неад'емная частка актыву музея. Сёння наш музей запрашае прыняць удзел у тэматычных мерапрыемствах і экскурсіях беларускія традыцыі продкаў, падарожжа ў свет музейных скарбаў, у аглядных экскурсіях па раздзелах музея, мерапрыемствах у рамках тыдня роднай мовы і тэматычных занятках «Я, мая сям'я, мая радзіма». Таксама запрашаем вас наведаць музей у рамках мерапрыемства ў музей усёй сям'ёй. Тут утульна адчуваюць сябе і дзеці, і дарослыя. Запрашаем у наш музей дакрануцца да родных вытокаў.